Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Стадыён «Лакаматыў», штучнае пакрыццё ў Гомлі. Вітаю вас на матчы Бумпрама і Юні-Ікс-Лабс, матча якога ўжо пачаўся, але з-за тэхнічных праблем, звязаных з складаным надвор'ем, якое накрыла Беларусь апошнімі двума днямі, мы пачынаем толькі зараз. 29-я хвіліна у нас падышла да сканчэння, распачалася апошняя хвіліна першай паловы гадзіны, і лік у нашым матчы Бумпрам Юні-Ікс-Лабс пакуль не адкрыты. Вітаю вас, каментатар АБФ Іван Міцкевіч. Будзем сачыць мы за падзеямі сустрэчы на нашай трансляцыі на YouTube-канале АБФ. Далучайцеся да нашай гульні і хуценька будзем пачынаць пра яе размаўляць. Пакуль ёсць пакуль ёсць у нас тэхнічныя праблемы, ўсё ж такі ў Гомлі зараз ідзе мокры снег, моцны вецер, і пакуль аператар гераічна спрабуе настроіць гэту самую трансляцыю, мы з вами будзем у такім вось рэжыме радыёэфіра працаваць і хуценька прабяжымся па складах каманд. Пачнем з Бумпрама, гаспадароў сённяшняга матча. Вароты сёння абараняе 23-й нумар Уладзіслаў Ярукоў. У поле яму дапамагаюць 3-й Дмітрый Денисенко, 5-й Дмітрый Каплуноў, 10-й Дмітрый Градабояў, гэта капітан каманды, 14-й нумар у Андрэя Альшаніка, 17-й Дмітрый Халімончыкаў, 22-й Арсеній Чакур, 47-й Владзімир Дубоўскі, 59-й Артём Жаўнірэнка, 69-й Станіслаў Іжакоўскі і нумар 95 Дмітрый Велісевіч. Галоўны трэнер Бумпрама Алексей Краўченка. Што тычыцца Юні-Ікс-Лабс, то сёння вароты гэтай каманды абараняе Кірыл Панкратаў, 13-й нумар на яго цішотцы. У полі другі Аліхан Фазылаў, 3-й Даніл Падбярэзны, 5-й Павел Вакуліч, 6-й Алексей Тараканаў, 8-й Арсеній Блоцкі, 10-й Александр Шишко, 12-й Яўген Война, 17-й Ягор Бабіч, 88-й нумар у Дмітрыя Шуляка і нумар 92 у Богдана Куцага. Галоўны трэнер Юні-Ікс-Лабс Сергей Паўлюковіч, вярнуўся ён на сваё месца ў пратаколе пасля таго, як адбыў дыскваліфікацыю у першым туры. Была гэтая дыскваліфікацыя яшчэ з апошняга сезона другой лігі, а мы з вами скажам, што Юні-Ікс-Лабс і Бумпрам у гісторыі супрацьстаяння менавіта афіцыйнай сустракаюцца ўпершыню, і таму гэты матч у нас гістарычны. На жаль, не можам мы пакуль што пабачыць падзеі, якія адбываюцца на полі, пакуль змагаюцца нашыя з вами калегі з тэхнічнымі праблемамі, але мы скажам, што у першым туры Макслайн першай лігі Юні-Ікс-Лабс прайграў Дынама Мінск-2, і пры гэтым менавіта намінальныя госці тады адкрылі лік. Александр Шишко стаў аўтарам першага ў гісторыі гола Юні для менавіта каманды першай лігі, але потым тройчы дынамаўцы адзначыліся забітымі галамі. Алексей Жычко, Міхась Александраў і Андрэй Луцковіч забілі. Вось вяртаецца у нас трансляцыя. Ну а што тычыцца Бумпрама, то каманда Алексея Краўчанкі згуляла ўнічыю з Асіповічамі, саступалі доўгі час нават у ліку, але ж на 69-й хвіліне Халімончыкаў гэты самы лік зраўняў. 34-я хвіліна ў нас з вами ідзе. Ну а мы нагадаем, што ўпершыню з 2020 года з'явіўся у першай лігі тытульны спонсор, гэта букмекерская кампанія Макслайн, і для сваіх гульцоў яна прапануе цікавую такую прапанову 22% на кожнае папаўненне рахунку, дадае
гэтая кампанія, але ж скажам мы з вами, як заўсёды, што азартныя гульні гэта справа кожнага і нікога мы гуляць не заклікаем. Гэта проста інфармацыйная даведка. Не агучылі мы з вами судзейскую брыгаду. Сёння яна прадстаўленая спецыялістамі з Мінскай вобласці. Мікіта Шыян з Дзяржынскай яе узначальвае. Асістуюць яму Мікалай Казак, гарадскі пасёлак Зембін, Яўген Клімовіч, горад Дзяржынск, чацвёрты арбітр Сергей Лабацевіч, горад Ветка і інспектар нашай сённяшняй сустрэчы Дмітрый Сямёнаў, горад Мінск. Бачым мы, што пакуль што лік у сустрэчы не адкрыты і будзем сачыць за падзеямі па ходзе гульні. Паведамлялі нам у чаце гасцявой каманды, што вярнуўся аператар не толькі з новай апаратурай, але і з бутэрбродам, але ж можна зразумець калегу, ўсё ж такі такі вось стрэс, складанае надвор'е і заесці вось такія ўсе абставіны. Гэта самае простае, што можна зрабіць. І пакуль бачым мы, што большая частка актыўнасці праходзіць у нас у цэнтры поля. Спрабуюць каманды разгортаваць абаюдавострыя атакі, але ж пакуль што не атрымліваюцца у нас па тых першых хвілінах, калі мы ўключыліся ў гульню, у трансляцыю, моманты ні ў адной, ні ў іншай каманды. Магчыма, зараз атрымаецца нешта ў Unix Labs. З мячам Ягор Бабіч аддае перадачу на партнёра, спроба удара па варотах, але ж выходзіць мяч па-за межы поля. Вуглавы удар на карысць гасцей. І трэба зазначыць, што Аліхан Фазылаў пасля першай сустрэчы, даючы інтэрв'ю, адзначыў, што гэтая каманда будзе толькі прагрэсаваць. Многа хлопцаў, якія ў першай лізе гулялі, якія яе нават выйгравалі, і вопыта гэтай камандзе не займаць. Падача на бліжэйшую стойку, выйграюць паветра гомельскія хлопцы і спрабуюць перайсці ў сваю контратаку, але ж перахоп ад Юні. Яшчэ адна магчыма спроба падачы будзе. Цяпер ужо на далёкую стойку ідзе мяч, і Владзіслаў Ярукоў вымушаны зараз выскокваць да гэтага мяча і пераводзіць яго зноў жа на стандарт. Паглядзім паўтор гэтага эпізода, і вось тут зараз футбаліст Unix Labs ледь не закруціў мяч у вароты, але ж галкіпер пільна сачыў за ўсімі падзеямі. Адбываецца гульня ў нас на штучным поле сапраўды легендарнага і гістарычнага для Гомеля стадыёна, але ж пра гэта мы з вами пагаворым пазней. Спроба ад Юні яшчэ адна, але ж зноў жа блакуюць гэтае намаганне каманды гасцей, абаронцы гаспадароў. Зараз Дмітрый Шуляк быў у цэнтры эпізода, але ж не атрымалася у былога футбаліста салігорскага Шахцёра нічога стварыць каля варот супернікаў. Цікавае назіранне перад матчам, дарэчы, што Юні апошнімі часамі нават у другой лізе вельмі рэдка гуляе на 0. І што тычыцца серый без сухіх матчаў, то у Юні гэтая серыя складае 7 гульняў, у Бумпрама гэтая серыя складае 4 матчы, і таксама 3 і 4 матчы адпаведна гаспадары і госці не перамагаюць. Вось такая сумная статыстыка для каманд, менавіта што тычыцца у нас з вами і падрыхтоўкі да сезона, калі ўлічваць Бумпрам, і выступаў у другой лізе, калі ўлічваць Unix Labs, то вось такая у нас статыстыка і знаходзіцца. Што тычыцца айцішнікаў, то каманда Сергея Паўлюковіча апошнім сезонам заняла 4-е месца у першай лізе. У матчы за бронзу па пенальці саступілі пінскаму Стэнлесу, але ж дзякуючы адмовам салігорскага партызану, якраз свайго ж суперніка, Unix Labs змаглі прэтэндаваць на выхад у першую лігу, здолелі сабраць усе патрэбныя паперы, прайти працэдуру ліцэнзавання і стаць часткай другога памоцу нашага дывізіёну. І вось зноў жа Юні з мячом, і
Не бачыўшы першыя 30 хвілін матча, можам мы зазначыць, што госці ў нас больш актыўныя, госці ў нас больш накіраваныя на вароты, но гаспадары пакуль што вымушаны адбівацца, нягледзячы на тое, што вопытны склад і у Бумпрама, але ж бачым мы, што пакуль што ёсць пэўныя праблемы. Хаця ёсць наперадзе і той жа Андрэй Альшанік, які можа стварыць небяспеку, але пакуль што вымушаныя гамельчане адбівацца. Удар ад варот. І рыхтуецца ў нас Уладзіслаў Ярукоў. Гэты стандарт выканаць расійскі галкіпер, які перад сезонам далучыўся да гомельскай каманды. Адпраўляецца мяч наперад. Спроба Бумпрама разгарнуць свой наступ, і зноў жа Юні перахапляе гэты мяч. Зноў перахоп, але цяпер ужо ад гаспадароў, але ж няўдалая спроба разгарнуць атаку. На што тычыцца Ярукова, то апошнім часам гуляў ён за клуб «Знамя» з горада Нагінск, з аднаго з расійскіх мінорных дывізіёнаў. І калі зазірнуць у стартавы пратакол, то ён з'яўляецца адзіным прадстаўніком не Беларусі. На абедзве каманды ёсць у складзе Юнікс Лабс Ярослаў Храмцевіч, але ж ён знаходзіцца у нас у запасе, нягледзячы на расійскі пашпарт, усю кар'еру будуе менавіта ў нашай краіне. Удар ад Бумпрама, але ж лёгка гэта здабыча для Кірыла Панкратава. Малады галкіпер 2007 года нараджэння, апошнім сезонам гуляў ён за Крумкачы. І памяняў ён у старце Уладзіслава Галаўко, які тройчы капітуляваў у матчы супраць Дынама-2. І будзем мы глядзець за яго выступамі ў сённяшняй сустрэчы. Дарэчы, калі глядзець на перакрыжаванні складаў, то тут можна адзначыць і сустрэчу былых гарнякоў з боку Бумпрама. Гэтую салігорскую дыяспору прадстаўляе Арсеній Чакур. Ну а з боку Юнікс Лабс ёсць і Даніл Падбярэзны, ёсць і Дмітрый Шуляк і Богдан Куцы, якія у розныя часы гулялі у Шахцёры у сістэме салігорскай каманды. Ёсць тут і Станіслаў Стэфановіч, які на лаўцы запасных застаўся. Таму з цікаўнасцю мы паназіраем і за супрацьстаяннем былых аднаклубнікаў. Тым часам сыходзіць мяч у нас па-за межы поля. Хутка футбалісты распачалі гульню пасля стандарта, і не заўсёды паспявае у нас камера за эпізодам, таму спрабуем мы вось так дадумваць за футбалістаў тым ці іншым часам, тым ці іншым момантам. І вось Бумпрам у сваёй атацы можа быць зараз небяспечна. Добры закід наперад у штрафную, збіваюць там Владзіміра Дуброўскага, але ж не прызначае пенальці Мікіта Шыян. Усё па справе, гульнявы эпізод, і вось зараз Юнікс Лабс правілы парушае. Гучыць свісток рэферы. Сядзіць на газоне капітан Бумпрама Дмітрый Градабояў, і гэта парушэнне правілаў з боку гасцей. Альшанік пацягнуў мяч наперад былы футбаліст Макс Лайна, які далучыўся да Бумпрама у гэтае трансфернае вакно. Ну а што тычыцца спраў Альшаніка у вышэйшай лізе, то тут трэба зазначыць, што гуляў гэты хлопец у складзе Слуцка, гуляў ён у складзе Мазырскай Славіі, і у прынцыпе няблага глядзеўся, напрыклад, у складзе Палішукоў. Бумпрам сваю атаку распачынае, але ж памылка і перахоп ад Юні. Парушэнне правілаў супраць Богдана Куцага. Добра прыкрыў мяч корпусам, 92-гі нумар знайшоў нагу суперніка і зарабіў парушэнне правілаў. Фазылаў разганяе атаку сваёй каманды. Аддае перадачу у край, дзе знаходзіцца Падбярэзны, той далей
спрабуе Паўла Вакуліча знайсці. Але ж выбіваць мяч з ног капітана Unix Labs. І цяпер вымушаныя госці парушаць правілы, каб не дазволіць гаспадарам сваю атаку распачаць. 44-я хвіліна падышла у нас да сканчэння. Распачынаецца апошняя у першым тайме хвіліна. І будзем глядзець, ці дадаць у нас Мікіта Шыян нешта да гэтага матча. Не бачылі мы прыкладна 2/3 гэтага першага тайма. І таму не можам мы на 100% сказаць, ці будзе дададзена хоць адна хвіліна да першай паловы сустрэчы. Але ж па тым, што мы паспелі заўважыць, ніводнай па сутнасці паўзы, якая цягне на нават хвіліну дададзенага часу, у нас не было. Бумпрам мяч перахапіў, не дазволілі яны супернікам разгарнуць сваю атаку. І такое пачуццё, што нікуды ўжо гаспадары не спяшаюцца, гуляюць да свістка. Альшанік атрымаў перадачу ад Градабоева. Перавод на супрацьлеглы край. Цягне мяч там адзін з футбалістаў Бумпрама. І не пабачылі мы, колькі было дададзена і ці выходзіў да броўкі Сергей Лабацевіч. Але ж па тым, што матч у нас працягваецца, можам мы судзіць пра тое, што як мінімум хвіліну арбітр кампенсаваў для футбалістаў, і гэтую хвіліну Юні будзе праводзіць у сваёй атацы. Перахапілі мяч гамельчане. Сыходзіць ён па-за межы поля. Гэта удар ад варот. Будзе Владзіслаў Ярукоў яго выконваць. Ну а мы з вами ўжо хуценька будзем адпраўляцца на перапынак. Нетыпова менавіта па каментатарскай прафесіі рана. З-за таго, што толькі 15 хвілін паспелі мы з вами закрануць нашай з вами гульні. І будзем глядзець за гэтым матчам ужо ў тайме нумар 2. Ну а тым часам Бумпрам валодуе нас мячом. І пайшла у нас ужо другая дададзеная хвіліна. І з-за таго, што мы жывем у няведзенні, колькі хвілін у нас было дададзена, таму будзем сачыць мы за матчам да фактычнага сканчэння першага тайма. Юні тым часам у атацы. Перадача. Вакуліч з мячом сустракаецца, цягне яго па броўцы. Супраць яго выходзіць Владзімір Дуброўскі. І пад прэсінгам забірае мяч у капітана Unix Labs Градабояў. Все ж таки не Дмітрый гэта быў з мячом Дмітрый Халімончыкаў, цёзка. І мы працягваем сачыць за яшчэ адной атакай Юні пасля перахопу. Але ж не даходзіць мяч да Александра Шышко. Спроба далёкага удара. Ляціць мяч па-за межы поля, але ж выбіваюць яго футбалісты Бумпрама толькі ў аут. Толькі аут для суперніка. І нават яго мы з вами не пабачым. 2 хвіліны перагулялі каманды пасля асноўных 45, 0-0 пасля першай паловы. І такое пачуццё, што ў першыя 30 хвілін менавіта па карціне матча нічога мы з вами і не згубілі. Але ж ніхто гэтага, акрамя тых, хто прыйшоў на матч, не даведаецца. І таму сыходзім мы на перапынак. 15 хвілін адпачнем. Адпачнуць каманды, арбітры, заўзятары. Адпачніце і вы, шаноўнае спадарства. Заварыце гарбаты, вазьміце ежы. Магчыма, перайдзіце з канапы на ложак і працягвайце сачыць за нашым матчам. Ну а мы вернемся пасля перапынку.